Як і ўсе мы, гэтыя людзі кожны дзень вырашаюць шэраг задач. Таму для неведушчых і слабаведушчых так важна, каб свет навокал стаў даступным. Стварыць камфортнае асяроддзе для такіх людзей – мэта адвакацыйнай кампаніі Беларускага таварыства інвалідаў па зроку. Эта кампания, она вписывается в ту политику, которая проводится в нашей стране по созданию условий для людей с инвалидностью. Республика Беларусь подписала в 2015 году Конвенцию о правах инвалидов. Конвенция ратифицирована Национальным собранием нашей страны, и сейчас проводится активная работа по имплементации норм Конвенции в национальное законодательство. Сфарміраваць у грамадстве талерантнае стаўленне да людзей з інваліднасцю – галоўная задача кампаніі. Зараз пачаўся актыўны працэс стварэння інклюзіўнага грамадства, дзе любы чалавек з асаблівасцямі знойдзе сваё месца і будзе адчуваць сябе камфортна нароўні з астатнімі. Для гэтага ўдзельнічаюць у адвакацыйнай кампаніі і Татьяна Рудзіч з сынам. Пришли на конференцию, потому что хотели бы услышать вопросы, которые могут затронуть нашу жизнь. Может быть, что-то новое есть для нас, там какие-то средства тифлотехнические. Этыка зносін і правіла камунікацыі для людзей з інваліднасцю па зроку. Аб гэтым і не толькі гаварылі ў рамках адвакацыйнай кампаніі. Инклюзия для нас – это не просто приспособление нас к обществу или общество к нам, а это двусторонний процесс, и где человек с инвалидностью по зрению тоже должен приложить много усилий, чтобы встроиться в общество, чтобы чувствовать себя комфортно, адекватным. И, конечно, общество должно по-другому воспринимать на более современном уровне людей с особенностями, где нужно создавать условия для того, чтобы человек мог жить безбарьерно. Ці гатова сучаснае грамадства стаць сапраўды інклюзіўным? Дакладнага адказу на гэтае пытанне ўдзельнікі адвакацыйнай кампаніі пакуль не далі. Але дзякуючы такім праектам яшчэ адзін крок на шляху да інклюзіўнага грамадства зроблены. Анастасія Цукун, Уладзіслаў Жыбуль, тэлерадыёкампанія «Брэст».